У Гродзенскім раёне існуюць два свяцкі. Адзін шырока вядомы свяцк Валовічаў, пабудаваны па праекце таленавітага архітэктара, італьянца Джузепе де Сака. А вось другі свяцк доўгі час быў малавядомы. Цікавую і рамантычную гісторыю яго ведалі толькі гісторыкі, старажылы ды краязнаўцы. Для астатніх гэта была вёска Радзівілкі з вядомым усім крухмальным заводам ды домам-інтэрнатам для інвалідаў. Свяцк меў некалькі назваў: Путэвланскі, Паддубны, Малы. З 1839 года Малы свяцк афіцыйна набывае назву свяцк гурскіх па прозвішчу ўладальніка, судовага чыноўніка Юзефа Гурскага, які прыехаў да багатай удавы Караліны Гасеўскай, каб апісаць маёнтак за даўгі. Маладая жанчына спадабалася чыноўніку. Аплаціўшы ўсе даўгі, ён застаўся паўнаўладным гаспадаром маёнтка. Росквіт сядзібы і парка ў свяцку прыпадае на 19 стагоддзе. Першая сусветная вайна прывяла гаспадаркі маёнткаў Гродзеншчыны ў заняпад. Многія так і не змаглі да другой сусветнай вайны выйсці з эканамічнага крызісу. А ў 1939 годзе 90% маёнткаў сталі банкрутамі і перайшлі ва ўласнасць дзяржавы. Свяцк гурскіх пазбегнуў такога драматычнага лёсу, дзякуючы агратурызму. За горкай панская пасада, як у вяночку каля саду, у глыбіні шырокага дзядзінца стаяў свяцк гурскіх збоку ад гасцінца. Пан Юзаф не зайшоў адразу ў хату, каля азёр перш затрымаўся, ды на палеткі ўглядаўся. Ничто не радует уже вока. Крухмальня наша устарела, казна до решты обяднела. Палетки кукурузы, тытыню знесли виню озеры. За что ж нам Бог послал такое горе? Что ж робить? Потребно думать зараз, тут же, як свяцк наш уратовать. Як свяцк отдать, что так, то так. Ты працы шкода, якую мы тут уложили. Ты на кого ж мы працавали? Кому маёнтак, прыгажосць і славу нашу гатавали? Ёсць у меня один струмень крынічны. Пані Марыя, дарэчы, жонка мне. Паклічылі яе, што скажа? Можа, праблемы ў вузелу один завяжа? Пані Марыя! Пані Марыя! Ты успомніў я. Да маці ў балоты белае паехала. Пані графіні Сабалевскай, каб мудрую параду атрымаць. Месца дзеяння пераносіцца ў сядзібна-паркавы комплекс пана Тукалы у вёсцы Белае балота, радавое гняздо пані Марыі Гелены Гурскай, дачкі Тукалаў, якая выйшла замуж у суседні маёнтак за багатага шляхціча Юзефа Гурскага. А зараз прыехала, каб параіцца з маці, мудрай графіняй Ядвігай Сабалеўскай Тукала, як палепшыць эканамічнае становішча маёнтка. Дачку Тукалаў, Марыю Гелену, вызначала любоў да роднай прыроды. Яна любіла паходы, начлегі ля кастроў. Часта бачылі, як яна грацыёзна імчалася на арабскіх скакунах, ліха пераскокваючы платы і агароджы. Хадзіла на паляванне, разам з рыбакамі лавіла рыбу. Месца дзеяння маёнтак пана Тукалы, вёска Белыя балоты, 30-е гады 20-го стагоддзя.
Мамочка, родная, вітаю тебе! Вітаю, родная! Як ви тут живете без мене? З тих пор, як вийшла я замуж, рідко приходиться бачитися нам. Як ви мені зоопарк, кружовник, яким я кожен день любувалася. Наші коні-скакуни, на яких я разом з гостями любила кататися, полювати у лісах. А мой любимый парк с птушиным хором, листовницы, под якими я вельми любила отпочивать, а ставы с лебедями пригожунами. Пошли, Переласка, у хату. А зараз смуток огортує моє серце, що нема вже в живих нашого тати. Так, моя родная, и я сумую, тяжко мне. А покликала тебе, как показать вось гэты документ, який заставил батька. Да и я уже не молодая, и хочу, каб ты ведала, что после смерти моей вы, 4 детей, поделите помеж собой спадщину. Тебе, дочушка, застанется наш маёнтак, бо ты ж у нас одна. Вось, тримай, коли ласка. А гэты срэбны гадзіннік, хай застанецца табе як светлая памяць аб бацьку, які цябе вельмі любіў. Дякую, мамочка. Але ж бачу, дачушка, нейкі смутак у вачах твоїх. Може, здарилося што, або муж пакрыўдзіў? Ты не, пан Юзеф Гурский людский человек, клопотливый муж, старанный господар. Але мне страшно. Вы ж ведаете, что ў апошні час смерть замирае одного за другим, сямейнікаў, родню, а тут яшчэ і стыхійныя няшчасці. Дачушка, чула, што гарадзечны шляхецкія сядзібы ўсе банкруты. Ну и у нас не меньшие покуты. Все идет к тому, что и мы банкруты. Крухмальня наша устарела, казна да решти обеднела. То як же бить? Потрібно думати зараз, тут же. Ті так, ті сяк, як свят пожратовать. Дачушка, ти ж у мене завсёды такая розумниця була. Гості були тебе у захопленні. Ти завсёды могла знайти вийсти. А помниш, як ти могла наладити відпочинок для наших костров, катання на голландських скакунах, на лодках по Августовским канале. А что, коли тебе професійно заняться туризмом? У тебе ж дар Божий. Ой, мамочка, есть у меня идея. Скажи, яка вже нам доля випадає? Есть у меня идея. Я за короткий час усе перебудую. У своїм маєнтку літнік відпочинок, багатею. Цікаво. Ось слухай, у нас же есть усе вигоди. Двор, скакуни голландської породи, ландшафт судовний, парк Анельский, библиотека, корт и 2 рояля от Гасевских. Можно у ставок покупаться, на лебединый рай полюбоваться, пополивать на качек, порыбачить, виклята городенское уважить. А детки? А деток можно греблі повучить, у домі казик отпошить, у хованки, у мячик погулять, да и на ослику може юзик покатать. Туризм налажу я, як має бить, тут будете багатим отпошить.
Турыст дасць грошы і з дарогі людзям мацуе, а свят наш ад банкроту ўратуе. Вось славна, вось разумніца якая. Ну ты вяртайся ў звязку ды за працу. А яшчэ, дачушка, я хочу падараваць тебе вось гэты ручнік. Гэта сямейная рэліквія. Ён з манаграмай роду. Яго вышывала твоя бабуля, графіня Сабалеўская. Хай гэты ручнік будзе той светлай дарогай, якая прывядзе цябе да роднай хаты, дзе цябе заўсёды трымае парада і падтрымка. А зараз вяртайся ў святак ды за справу. Дзякую, мамачка, да Да пабачэння. пабачэння, родная. У кароткі час былі перабудаваны двор, канюшня, ставы. Для адпачываючых было адведзена 12 пакояў з вадаправодам, ваннамі, каналізацыяй, устаноўлены тэнісныя корты. Адрамантаваны па ўсіх правілах більярдны пакой. Добраўпарадкаваны выхад да Аўгустоўскага канала. Такім чынам, ва ўмовах мясцовага ландшафту быў створаны сапраўдны райскі куточак для турыстаў. Турыстычная дзейнасць значна ўмацавала эканамічнае становішча маёнтка. Свяцк яшчэ доўга працягваў свой росквіт.